Глибоко поважані брати і сестри, я сердечно вітаю всіх вас у радісне збавче свято Божого народження. Це свято, це добра нагода ще раз засеродитися над таємницею Богоуціловлення, над таємницею пришестя Сина Божого у цей світ у чоловічому тілі. Бог Старого Заповіту, Бог далекий, стався Богом близьким, стався Еммануелем, Богом з нами. І Він з'явився в цьому грешному світі, як чоловік, з'явився з чоловічим тваром і чоловічим серцем, щоб бути близько людей. Може, хтось скаже, що це вельми тяжко зрозуміти. Може, комусь навіть це видається ніяким скандалом, бо сама святость з'являється у грешному світі. Але менавіта у гэтым заключаецца парадокс Божай любові. Бог ніколі не адрынае чалавека, нават самага грэшнага. Ён любіць чалавека, ён супраць граху, але ніколі не адрынае чалавека. І дзеля чалавека, дзеля яго збаўлення Сын Божы прыходзіць у гэты свет. І сёння мы адзначаем гэтае вялікае свята любові Бога да чалавека. Нездарма паэты кажуць, што Божае нараджэнне – гэта свята пацалунку неба з зямлёй. Сёння мы слухаем прыгожыя калядкі, сёння мы прыходзім да ясляў, сёння мы там сузіраем на немаўлятка Езуса. Сёння мы радуемся гэтаму святу. Але гэтая радасць павінна быць не толькі на святы Божага нараджэння, не толькі ў гэты перыяд, калі мы адзначаем гэтае свята, перыяд Раства Христова, але яна павінна быць удзелам усяго нашага жыцця. Кожны дзень Езус праз паслугу Касцёла прыходзіць да нас, і кожны дзень павінен быць днём нараджэння Езуса сваёю ласкаю ў нашых сэрцах і ў нашых душах. Дзякуючы нам, тым, у сэрцах якіх прабывае Езус, наша краіна, Беларусь, павінна станавіцца бэтлеемам 21-го стагоддзя. Гэта вельмі важна сёння. Важна сёння, калі не паважаецца Божы дар жыцця, а нараджэнне Езуса Христа. Гэта свята жыцця. Не паважаецца таксама і маральнае жыццё. Але Езус прыходзіць не сам, толькі як чалавек, але прыходзіць як Бог, прыходзіць сваёю ласкаю, ласкаю, якая патрэбна да збаўлення. Таму мы павінны і дзякаваць Богу за гэтую любоў, мы павінны такой самай любоўю адудзячыцца Богу, найперш праз служэнне бліжняму, праз захаванне Божага закону, праз жыццё згодна з духам Евангелля. У гэтае радаснае свята я віншую ўсіх вас, віншую каталікоў, віншую іншых хрысціянаў, якія разам з намі святкуюць гэтае свята, віншую нашых братоў і сясцёр праваслаўных, якія праз 2 тыдні будуць адзначаць тое ж самае свята. Розніца календароў, розніца абрадаў – гэта не розніца веры. Мы верым у уцелаўлення таго ж самага Сына Божага, мы верым у таго ж самага Езуса Христа, які прыйшоў у гэты свет для нас і для нашага збаўлення. Я віншую таксама ўсіх людзей добрай волі. Божае нараджэнне – гэта не толькі рэлігійнае свята ў Беларусі, гэта таксама і дзяржаўнае свята. І ўсе мы сёння радуемся гэтаму святу. Радасных, поўных Божай ласкі і Христовага супакою, святаў Божага нараджэння і шчаслівага Новага года.